У студыі аб'ектыву Ольга Старасціна. Вітаю і запрашаю на навіны па-беларуску і без цэнзуры. І сёння ў выданні спадарства побачыць. Выйдут не хутка. Никляев сказал, что я думаю, что меня просто хотят моей смерти. Улада распраўляецца за пазіцыі. Журналістыка на загад. Апошнія 3 разы я адмовіўся пісаць такія матэрыялы. За што звальняюць з дзяржаўных выданняў. Беларускі рубель не ў пашане. Попыт на замежную валюту расце ў разы. Палова кандыдатаў на прэзідэнцтва, лідары партыяў і грамадскіх арганізацыяў, палітолагі і журналісты, агулам 22 знаныя дзеячы беларускай апазіцыі ўжо выслухалі абвінавачанні ў крымінальным злачынстве. Арганізацыі масавых закалотаў 19 снежня. Усе яны застануцца за кратамі прынамсі на 2 месяцы, а ў перспектыве іх могуць асудзіць на тэрмін да 15 гадоў. Падобна, што да іх могуць далучыцца нават тыя, хто ствараў канкурэнцыю Александру Лукашэнку на папярэдніх прэзідэнцкіх выбарах. Алесь Залеўскі. Радасць ад пачуцця свабоды, абдымкі з блізкімі. Такую карціну можна было бачыць напярэдадні каля ізалятара ў Жодзіна і на Менскай вуліцы Акрэсціна. Зусім іншыя эмоцыі цяпер у сваякоў арыштантаў, якія ўтрымліваюцца ў вязніцы КДБ. Трудно мне понять, за что он так жестоко наказан. Каб аднавіць справядлівасць, родныя былых кандыдатаў на прэзідэнцтва ды іншых затрыманых падчас акцыі апазіцыі 19 снежня заснавалі грамадзянскую ініцыятыву «Вызваленне». Бороться за освобождение наших родных, потому что это самая первая задача. Ячальцам, можна сказаць, з усёй упэўненасцю працы бракаваць не будзе. Прынамсі 22 арыштантам выставілі абвінавачанне в арганізацыі масавых беспарадкаў. Пры гэтым галоўны рэжысёр апазіцыйнай чысткі супраць сваіх апанентаў настроены рашуча. За их спиной стояли определенные люди, не из нашего государства, определенные структуры, большие деньги. І пасля журналістам дадаў. Гэтыя грошы мы перададзім у бюджэт. Мы не аддадзім гэтым экс-кандыдатам. Калі хтосьці будзе ціснуць і патрабаваць вызвалення абвінавачаных, то будзе толькі горш. Пытанне, наколькі яшчэ можа быць горш. Да экс-кандыдата Владзіміра Някляева, якога сілавікі заатакавалі яшчэ перад плошчаю, а пасля выкралі з лякарні, толькі днямі дапусцілі адваката. Аднак жыццё апазіцыйнага палітыка ўсцяж пад пагрозаю. За кратамі Някляев перажыў гіпертанічны крыз. Никляев сказал, что я думаю, что меня просто хотят моей смерти, потому что я был взят из реанимации без одежды. Мне несколько дней я не мог получить лекарства, которые постоянно от давления, для регулирования давления получал. При гэтым сам выгляд экс-кандыдата не ўнушае аптымізму. Ён з цяжкасцю рухаецца, вельмі павольна размаўляе. Часто его будил охранник, чтобы он лицом лежал к двери, потому что он должен был удостоверяться, что Никляев жив. Жывыя ли ў вязніцы, як і іншыя 4 экс-кандыдаты на прэзідэнцтва, іхныя даверныя асобы і незалежныя журналісты. Паводле ўладаў і афіцыйная прапаганда яны злачынцы. Толькі чамусьці ў спісе абвінавачаных няма людзей, якія правакавалі 19 снежня натоўп на нібы штурм дома ўраду. Вось фота гэтых бравых хлопцаў. І выходзілі яны не з натоўпу дэманстрантаў, а з шыхтоў амапу. Причем они позировали на камеры. И уж их-то можно было вычислить и идентифицировать однозначно. Но тут единственный выход, что они не будут садить своих людей. Пакуль аддалі загад разабрацца з усімі апанентамі, і такое адчуванне, што нават і з тымі, каго на плошчы незалежнасці наогул не было. Сёння позву ў КДБ атрымаў лідар руху за свабоду Александр Меленкевич. Ён бадай адзіны лідар апазіцыі, які прынамсі пакуль на свабодзе. Алесь Залеўскі, аб'ектыў. 12 дзён за кратамі. Такую меру пакарання прызначылі сёння суддзі для Франака Вячоркі, моладзевага актывіста і працаўніка нашага тэлеканалу, за арганізацыю акцыі падтрымання вязняў на Акрэсціна. За ўдзел у ёй столькі ж далі старшыні моладзі БНФ Андрэю Крэчку. 10 днямі арышту пакаралі актывіста Антона Койпіша. Асабліва абсурдная сітуацыя Антося Койпіша. Яго там не было, ён хварэў дома. Але паколькі судаводства цяперашняе тут адпавядае прынцыпам Франца Кафкі, то яго вінавацяць у тым, што яго ён не мог рабіць, таму што фізічна там не знаходзіўся. Альбо, дакладней кажучы, пінская шляхта. За тое, што не быў. Усіх юнакоў затрымалі ўчора ўвечары ў Менску і абвінавацілі ва ўдзеле ў мірнай акцыі падтрымання палітычных вязняў, што праходзіла 21 снежня каля ізалятару на Акрэсціна. Удзельнікі акцыі запальвалі свечкі на знак салідарнасці з палітычнымі вязнямі. Франак Вячорка, паводле міліцыі, быў адзіным арганізатарам акцыі.
Замест выканання непрадугледжаных кантрактам распараджэнняў журналіст газеты «Знамя юнасці» з Берасця абраў звальненне. Выданне спрабавала змусіць Александра Леўчука пісаць толькі станоўчыя артыкулы аб прэзідэнцкіх выбарах і адмоўныя пра ўдзельнікаў мітынгу 19 снежня. Апошнія 3 разы я адмовіўся пісаць такія матэрыялы, і на гэтай падставе яны мяне зволілі, паколькі ў мяне ў кантракце ёсць пункт, што я павінен выконваць пісьмовыя альбо вусныя загады кіраўніцтва. Рашэнне пра звальненне Александр Ляўчук атрымаў па электроннай пошце. Ад імя галоўнага рэдактара «Знамя юнасці» Канстанціна Мялешкі ў лісце было напісана, што журналіст мусіць неадкладна напісаць заяву пра звальненне. Беларусь застаецца ў цэнтры ўвагі замежных медыяў. Вядомыя выданні аналізуюць, якія краіны задавальняе нязменнасць Александра Лукашэнкі на пасадзе прэзідэнта і якую тактыку абяруць незацікаўленыя ў ягоным стылі кіравання дэмакратычнай дзяржавы. Знаёмілася з меркаваннямі сусветнай прэсы Юлія Цяльпук. Адразу 3 польскія выданні разважаюць сёння пра палітычны і эканамічны курс Беларусі. Артыкулы «Кара для Лукашэнкі» на першай паласе газеты «Польска», пераследнікі апазіцыі ў чорным спісе на старонках выдання «Жэч Пасполіта» і таямніцы беларускай эканомікі у выданні «Газета Выборча». Брутальная расправа з апазіцыяй не стрымае тых інвестараў, якім патрэбная палітычная стабільнасць, незалежна ад таго, хто яе забяспечвае. Нямецкае выданне «Дер Шпігель» звяртае ўвагу на асцярогі беларусаў. Беларусы асцерагаюцца, што збліжэнне з Расіяй можа дазволіць дзяржкампаніям Масквы скупіць іхны бізнес, а рынкавыя эканамічныя рэформы, якія хоча бачыць еўразвяз у Беларусі, выклікаюць рост інфляцыі і беспрацоўя. У інтэрв'ю літоўскаму радыё «Жыню» прэм'ер-міністр Літвы Андрус Кубіліус заявіў, што Беларусь толькі часова замарозіла еўрапейскі вектар. Высілкі рэжыму не дапусціць, збліжэнне Беларусі да яе адкрытасці перад заходнім жыццём часовае, але праз гэта цярпяць усе жыхары Беларусі. А амерыканскае выданне «The Wall Street Journal» спрабуе разбурыць беларускія фантазіі. Гвалт, здзейснены беларускімі ўладамі ў гэтым месяцы, мусіць пакласці канец усім фантазіям адносна спадара Лукашэнкі да ягонага атачэння. Ён і не думае займацца лібералізацыяй краіны, бо калі ён пачне гэта рабіць, ён рызыкуе страціць уладу. Медыі ўсходняй суседкі Беларусі найбольш хвалюе паўторнае затрыманне ў Менску 2 расійскіх грамадзянаў. Гэтым разам у межах расследавання крымінальнай справы аб масавых беспарадках 19-20 снежня. Юлія Цяльпук, Аб'ектыў. Беларусь – адзіная краіна ў Еўропе з аўтарытарным рэжымам. Да такой высновы прыйшлі аналітыкі з брытанскага выдання «The Economist», якія прэзентавалі чарговае даследаванне пад назвай «Індэкс дэмакратыі краінаў свету». Заняўшы 130-е месца са 167, Беларусь стаіць у адным шэрагу з Кітаем, Зімбабве да Іранам. Усе гэтыя краіны, паводле адмыслоўцаў, маюць аўтарытарны рэжым кіравання. Беларусь сур'ёзна адстае ад суседніх краінаў. Самымі дэмакратычнымі лічацца Літва, Латвія і Польшча. Горш справы абстаяць ва ўкраіне і Расіі. Найбольш дэмакратычнаю краінай у свеце, паводле даследавання, аказалася Нарвегія. На апошнім месцы таталітарная Паўночная Карэя. Сёння родныя, блізкія і калегі развіталіся з Тацянаю Сапач. Беларускую паэтку, журналістку і проста чалавека са светлою душою пахавалі на паўночных могілках беларускай сталіцы. Тацяна Сапач загінула ў катастрофе ў ноч на 28 снежня. Тацяна Сапач, добра. Яна была такая добрая, так шчыра усміхалася. Памятаю, апошні раз, калі я яе бачыла, тыдзень назад, яна такая жывая, заўсёды усміхаецца, такая добрая. Гэта была фантастычная паэтка, настолькі незвычайная, настолькі несавецкая в тыя часы яшчэ, настолькі таленавітая, што гэты вершы, яны дагэтуль са мной. Язык не поворочыцца казаць была, яна застанецца ў нашай памяці заўсёды, як чалавек добры, шчыры. Яна была сапраўдным патрыётам сваёй бацькаўшчыны. Тацяна была на дзіва светлым чалавекам. Усе, хто з ёй у гэтым жыцці судакранаўся, ён заўсёды умеў разбавіць цемру сваёй душы яе святлом.
Урад Беларусі не пакідае спадзеву скарэктаваць цану на расійскі газ. Першы віцэ-прэм'ер Уладзімір Семашка заявіў сёння, што афіцыйны Менск мае на перамовы з Масквой яшчэ 1,5-2 месяцы. Паводле урадоўца, адпаведныя звароты да расійскага боку рабіліся на розных узроўнях. Ён падкрэсліў, што патрэбы ў тэрміновым вызначэнні цаны да 1 студзеня цяпер няма, бо тэрмін першага плацяжу за першы месяц года наступае пасля 20 лютага. Таксама Уладзімір Семашка адзначыў, што, цытуем, не чакае эксцэсу ў галіне газу ў новым годзе. Беларусы ўсё менш вераць у стабільнасць беларускага рубля. Такую выснову можна зрабіць на падставе новых статыстычных звестак Нацбанку. Чысты попыт на замежную валюту ў лістападзе павялічыўся амаль удвая ў параўнанні з кастрычнікам. Беларусы набылі наяўнай і безнаяўнай замежнай валюты на $570 мільёнаў больш, чым прадалі. І гэта пасля таго, як у кастрычніку адбыўся скачок чыстага попыту на замежныя грашовыя адзінкі у параўнанні з вераснем у 5 разоў. Нязменна расце і паказнік гадавой пакупкі валюты. У 2009 годзе чыстая пакупка валюты ў 1,5 разы перавысіла паказнік 2008 года. Працягваем выданне і ў аб'ектыве спадарства яшчэ пабачыць.